У самы разгар грамадзянскай вайны ў Іспаніі купка рэспубліканцаў выпраўляецца ў тыл франкісцкіх войск, каб выкрасці кароў. За некалькі дзён яны перажывуць мноства прыгод, кароў усё ж такі выкрадуць, але яна ў выніку не дастанецца нікому, здохне ў шэрай зоне на нейтральнай паласе. Гэта я вам пераказваю сюжэт іспанскай ваеннай камедыі «Ла Бакія» – «Кароўка». Вось менавіта так, з памяншальна-ласкальным суфіксам. І кароўка сімвалізуе тут саму Іспанію, абяскроўленую і стомленую ад грамадзянскай вайны. І мы пачынаем. Адразу адмоўлюся, што ні я і невядома стваральнікі фільма ні ў якім разе не прымяншаюць трагедыю грамадзянскай вайны ў Іспаніі. Трагедыю, якая падзеліла грамадства на два супрацьлеглыя бакі, ім складана было прымірыцца адзін з адным яшчэ на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў. Нават пасля смерці Франка ў 75-м. Спроба адлюстраваць у кіно не столькі падзеі самой вайны, а іх наступствы і напружанні ў іспанскім грамадстве рабіліся рэжысёрамі яшчэ на пачатку 70-х. Гэтыя фільмы ўвайшлі ў гісторыю кіно пад агульнай назвай «Генерацыя нявінных», таму што эпоха грамадзянскай вайны і пасляваенныя гады прадстаўлены ў іх праз успрыманне дзяцей, галоўных персанажаў фільма. Дзеці яшчэ дрэнна разумеюць, што адбываецца навокал, аднак цалкам адчуваюць трагізм часу. Ну, а дарослыя героі гэтых фільмаў, такія інтэлігенты, якія пакорліва жывуць пад грузам звыклых уяўленняў, не жадаючы змен ні ва ўласным, ні ў грамадскім жыцці. А вось новай фазай перасэнсавання сталі фільмы 80-х, і «Кароўка» самы смелы, самы амбіцыёзны і самы дарагі на момант яго выхаду на экраны іспанскі фільм. Сцэнарыст Рафаэль Ацкона і рэжысёр Луіс Гарсія Берланга яшчэ ў сярэдзіне 60-х падчас дыктатуры Франка разам знялі і нейкім цудам выпусцілі на экраны чорную камедыю «Кат. Палач», якая ў фарсавай манеры апісвала маладушнасць і канфармізм асобы ў франкісцкай Іспаніі. А тут, у 84-м годзе, іх ужо нічога і не стрымлівала, і яны смеюцца з усяго, што трапляе ў кадр. З рэспубліканцаў, франкістаў, арыстакратаў, прастытутак, геяў, здраднікаў, патрыётаў, і смех тут выступае як тэрапія. Наўрад ці ён расстаўляе ўсе кропкі над «і». За 2 гадзіны фільма ніхто не загіне, нікога не заб'юць, што пацвярджае гэта толькі лёгкая камедыя. Але нам, як гледачам, застаецца пытанне, а дзеля чаго гэтыя людзі, якіх турбуюць адныя тыя ж праблемы, вось навошта у гэты гістарычны перыяд яны забівалі адзін аднаго, ды яшчэ з такім зверствам. З вамі быў Ягор. Беражыце сябе. Катэнга. Суэрт.